Так. Ой, я, напэўна, занадта гучна пачаў. Просто мікрафон адразу не дрэгаваў і як уляпіў гучнасць дык уляпіў. Ну што, таварышы сябры, у нас учора абламаўся стрым увечары пасля 2 гадзін гульні праз тое, што ў мяне прыйшла навальніца цалкам нечаканая. Калі б я ведаю, што будзе навальніца, я, можа быць, і не распачынаў бы стрым, таму што я ведаю, што у мяне навальніцы ўсе заўсёды прыводзяць да адключэння інтэрнэту, а не святла. Так, ну что, будем протягивать. Значит, на чым мы спыніліся ў мінулы раз? У мінулы раз мы спыніліся, што мы выйшлі за Эллі, мы выйшлі у варту, у патруль, а за Эббі мы просто прайшліся, правильно? За Эллі мы, значит, зайшлі ў нейкі гандлёвы цэнтр. Оп, паперка. І тут мы здаецца, перабілі ўсіх, каго можна было. Так, тут былі бегуны і шчалкуны. Ось, так што мы іх, здаецца, усіх перабілі. Цяпер наша задача у чым складваецца? Наша задача зараз складваецца ў тым, каб просто ты самотны востраў. Каб пазбіраць, што тут ляжыць. Я гуляю на высокім узроўні складанасці. Тут рэсурсаў абмежавана, таму я ўсё... Я нешта чуў. Імаверна, гэта адсюль нешта... Там быў нейкі гук. Мы яшчэ туды сходзім. Так, там, напэўна, лядоўня. Тыпу маразільная кага стаіць, я бачыў. Стаіць, бачыў. Я ж не адключыў, хутка будзе. Чаму вы не сказалі зноў? Так. Бакюэхо. Я не ведаю, як правильно прачытаць. Вітаю. Заглушачка. Вось адмыслова фоткаўся для яе. І прыбраў. І забыў яе прыбраць. Думаю, галоўнае паспець яе прыбраць. Дзякуй, вялікі Аргана. Здаров, дарэчы. Так, ну тут мне нешта здаецца, што я ўжо тут усё аблазіў. Там толькі псіхічны адзін. Мы зараз да яго пойдзем. Наша дзяўчынка сапіць у 2 дзіркі ў носе. Мы ж можем тут прайсці, я правильно разумею? Ну, было б дзіўна, каб мы не могли прайсці. Так, вядома, мы пайшлі ў грыбулі. Глядзіце, это ён там. Ну, трэба неяк яго абысці. Оп! Ну, так добра прайшла, не куценька. Спрытненька ў яе атрымалася. Валі его, валі козла. Шмэндзель яму ў бок. Типу, Элі бы, скажем так, Элі бы у турме нормально бы сябе адчувала. Зрабіла бы сабе заточку з зубной шчоткі. І ўсё было б добра. Все, грибная небяспека скончылася. Ж у мяне цаглянка яшчэ была. Оп, такая достала з кішэні. Тупо достала з кішэні цэгла такая. Оп. Так, а що вона сказала? Ну ось, ну, як починаєш ляпать і пропускаєш, що не наговорили там. Чекайте. Филипп, что? Филиппка на двор просится. Дайте мне колебас, секундочку. Так, все, усе я тутака. Так, вядома, што Піліпка гэта святое.
Справа ў тым, што я павячэраў, сабакі павячэралі, усе павячэралі, таму я крыху спазніўся са стрымам. І ўвогуле я як бы планую стрыміць удзень у асноўным, проста сёння неяк так атрымалася, што а чё ты глядзела? Мне не залезці хочаш, каб я туды залез? Пашлі, напэўна ж, трэба знайсці нам некуды гэты самы уваход у выйсце, у войсце. Што я гаварыў? Ну, Джон Гальд, здароў. І вось я гаварыў, што ў асноўным я хачу ў дзень стрыміць. Увечар шмат неяк спраў, а вось у дзень бывае так, што вось 2, у 2, там, у 3 гадзінкі. Так, слухайце, нешта я это самае. І што? І куды ты хочаш, каб я заскочыў? Так, не то я дастаў. Дзверы? Можа, тут далей трэба было некуды было зайти? Яна, можа, нешта сказала? Яна не падказвала мне, куды ісці? Так, што, вітаю ўсіх грыбнікоў і прыхільнікаў гольфу. Вітаем. Так, скажу, я не разумею, пра што пра гольф, але я разумею, што з гольфом там... сюды. Звязана нейкая штука, таму што я нейкую згадку пра гольф бачу таксама ў сацыяльных сетках. Але, спадзяюся, вы не будзеце это самае спойлерыць. Так, што? Я чытаў чат і прабысіў, што яны сказалі. Хопіць адцягваць маю увагу ад Элі з... это самае, якая там, Діна. О, взять можна нешта, палка нейкая. Што? Провод. Ну, провод. Кабель. Нормально. Ну. Ось так ты хочешь перекинуть? Давай перекинем. Get over here. Что там? У дзень у мяне на вас аккумулятора телефона не хопіць. Да ты это самое, что ты в сэнсе не хопіць? Працаваць трэба ў дзень. Ну так ось, а што у нас там не хопіць? Там 2 чалавекі ўсяго стрыміць, звычайна. Ралев. Я бы яшчэ раней пачынаў, але там Ралев стрыміць. Не хачу ім перашкаджаць гэта. Ну не то, што гэта прынцыпова. Не, тыпу, мне не прынцыпова, я магу і ў дзень пастрыміць. Тым болей раніцай цудоўны час. Так, караскацца хутчэй утрымліваецца, нешта там утрымліваецца, левы альт ці кантрол. Гэта мне настолькі, цалкам не прынцыпова, мне нават у першая палова дня добра для працы на хутары, таму што прачнуўся яшчэ не горача, і можна папрацаваць, і настрой такі на фізічную працу нармальны, а вось ужо наадварот, Так, ну мы там, здаецца, усё аблазілі. Вам не занадта гучна па гучнасці мяне і гучнасці гульні, таму што, мне здаецца, іншы раз гэта завея, яна даволі гучная. Так, я уже тут усіх разлупіў. Мы учора гулялі, это Джон Гальд что-то напісаў. Я прапусціў. Учора мы гулялі, я якраз зайшоў у гэты гандлевы цэнтр, у мяне адваліўся інтэрнэт. Мне норм, іх чутна і рудзіць чутна, ну і цудоўна. Я думаю, што калі не будзе чутнасці, на што мне напішуць. Як скутара гучна, у сэнсе, то павінна быць это добра чутна. Ну так каптурок накинула. Ну иди. Типу, можно, я думаю, поскориться. Ну, а як ты не хочешь поскориться? А як по... гэта яна паскорылася без мяне. Я зразумеў, гэта абумоўлена сюжэтам, што я не магу паскорыцца, яна ад мяне збегла.
Так. Ну, я на... А я на сюди... Блін, там можна було залутатися. Сьогодні на радарі ніяких навальніців. Ну, це ж цудовно. До речі, Дак здоров. Ну, я вже поглядів, у мене увогуле ні в облачко, ні то самого. Нічого нема. Усё чистое блакитное небо. Фикшн. You been here? Rode by it. Never came inside. Ну, треба оглядеться. Make sure it's clear. Ну, дивно, что ничего не попалили книги на это самое на вогнище. Мы, вядомо, что мы... А давайте мы зробим что-нибудь. Мне здається, есть. Коктейль Молотова. Гэта, напэўна, добра будзе супраць шматлікіх ворагаў. О, так это же не компьютерный клуб. Гляди ты. Карте бутыльки, шмат бутылек, можно все побрать. Видишь, у нас кое-что есть. Цегла. О, сзаду просто с заплечника цеглу на. Там смаженные грибочки заробить. Вот так. Да мне что блещить. А можно тюкнуть? Нормально. Так. Все мое. Калі у нас будзе варштат які-небудзь. Джон Гальд аформіў падпіску з першым узроўнем. Дзякуй табе вялікі. У мяне толькі пытанне, куды падзяваліся ўсе мае апавяшчэнні. Яны ў мяне адключаны. Вось так. Цяпер яны павінны з'яўляцца. Некуды іх дагэтуль я іх падзяваў. Интерком. О! Які медальон. Юджин Линдон, пэўна ж, правильно? 314. Давайте-ка мы гэта запомним. He was a Firefly? He served with Tommy. Firefly. Цикады будуць Firefly. Firefly, типу, гэта, па суці, напэўна, матылёк, матыль, так, тое, што ляціць на святло, на огонь. Рабі ўжо барадатыя смайлы. Ой, такая лянота, вы сабе не уяўляеце. He said he blew up a checkpoint at Denver QZ, killed 3 soldiers and 2 civilians. Так, это выглядает, что это можно посунуть. Бачите, там нечто есть. He also told me that he and Tommy slow tortured some big Fedra general. I don't know. I don't buy Tommy doing that though. Так, окей, тут нечто нет, не натиснуть треба. He and Joel did a lot to survive after the outbreak. Что ты на записывай нечто? Жирафика замалевала. Давайте поглядим. О, якая прыгажосць. Так, гэта я чытаў про танец. Гэта ноч была, гэта так размаўляў ці размаўляў Юджин з іншымі цыкадамі. Ці ведае ён пра нас з Джоэлам? Не, ён бы прагаварыўся. І з бурзікамі рабіць смайлі. Гультай, я 100% гультай. Я такая гультаіна, вы б ведалі месцамі. А месцамі, як нападзе на мяне, это працун, не адбіцца ад яго. Так, слухайте, ну это проводок ідзе жоўтенькі. Да нам жоўтенькі проводок мы паглядзім. Это нейкім чынам шафу тую можна адсунуць. Так, яшчэ одна картка. Мне яна не цікавая, я не буду іх глядзець. Так, кажа, включыце ліхтарэ. Я ўключыў ліхтарэ. І шо?
Ну, холодновато, и, конечно, холодновато. Сказал, что будет горача. Так, жоўтенькі правады ідзе, бачу. І некуды ён зайшоў пад дыван. Ого, Sony PlayStation. Адкуль яна тут дзіўна. З чаго бы ёй тут быць, так? Узялі. Так, читать будем что там. Oh my god. It's Tommy and Eugene. Это Томми и Look, the Юджин. baby's here. А хто за хто? Я думаю, что Юджин это той, видите, кто это той Lights. такі хлопец гэтай There's Дины. gotta be a generator around here somewhere. Во як дзіўна. Это, оказывается, зусім іншы чалавек. Я ўжо гады 4 як планую першы стрым. Нормально. Я думаю, что ты не один такие. Это нормально. Не усе адразу пачыналі. Что? Давайте читать. Юджин, я тебе молю, вернися He домой. left his family to join the Fireflies. Дзеля цикад ён кінуў сям'ю. Жорстка. Eugene. Цикады хочуць выратаваць свет. Ну, вось яны яго і ратуюць. Няхай разбіраюцца з ваеннымі, з палітыкамі, няхай распрацоўваюць вакцыну дзеля ўсяго чалавецтва. Можа, калі-небудзь іх мары здзейсняцца. Але зараз для мяне галоўнае гэта наша дачка. Цикады могуць абайсціся і без цябе, а вось яна не. Яна увесь час пытае, калі ты вернешся, і я ўжо стамілася яе падманваць. Я сумую па табе, не ведаю, наколькі мяне яшчэ хопіць. Вярніся да нас, калі ласка, мы цябе любім. Клэр. Окей. Аво. Я зразумеў. Я не памятаю. Гэта новыя персонажы, так? Ну, типу, мы дагэтуль іх чулі толькі іх імёны у другой частцы. Правильно? Гэта Юджин і некі Томі. Я правильно разумею? Выглядае як Мамоа. Ну так, ці Мома, як ён там правильно? Это правда. О! Генератус. Стратус. А як правильно треба? Ага. Я не упевнений, що так міні-гульні, що так у житті треба заводити генератор. I bet you could mod your gun with this gear. О, Варштат. Працую, калі пайду на пенсію, пачну стрыміць. Мой мова будзе лепш, чым ёсць зараз. Пісаць лягчэй. Ну, каму як. Ну, вядома, я скажу банальныя словы про тое, што пакуль ты не пачнеш яе паляпшаць, яна не палепшыцца сама па сабе. Ну, і размоўная таксама. Серыял не глядзеў, ужо добрыя людзі і на беларускую пераклалі другі сезон серыяла. Я ведаю, я і першы не паглядзеў. Я пачаў глядзець, але не даглядзеў. Шчыра, на серыялы так шкада, час марнаваць. Просто я нават Severance яшчэ другі сезон не паглядзеў. Хаця на першы не нават знайшоў час. Хаця зноў-такі другі сезон Severance, раздзяленне таксама ёсць ужо ў беларускай агучцы. За што вялікі дзякуй людзям. Так, што, давайте, можем нешта палепшыць. Пистолетус. Давайте пистолетус. Я не так шмат уже страляў, каб сказаць, што мне трэба. Так, хуткастрэльнасць, замена баявой, ну гэта зразумею, што падвысіць хуткастрэльнасць. Нажно на 45%. А ці трэба мне такая хуткастрэльнасць? Мне больш дакладнасць, напэўна, трэба. Так, трываласць, да? Вось гэта добра, вось гэта мы возьмем, напэўна. Гэта паменшыць разгойдванне зброі. Аддача, ну і аддача таксама. О, глядзіце, аддача яшчэ лепш. І дае дакладнасць і мінус аддача. Я, напэўна, гэта і пастаўлю. Ёмістасць не трэба нам мне пакуль што не бачу бы, што з гэтым нейкі звязаны бы які праблем. Давайте аддачу. О, далі upgrade a weapon.
Yeah, this'll work. Я неяк таксама Нічого, апошнія так. гады амаль не гляджу фільмы і серыялы, як зноўку гуляць пачала. Ну, тут, тыпу, трэба вызначацца, на што ты будзеш марнаваць свой вольны час, таму што серыал гэта, ну, это шмат часу, это нават самы маленечкі. Іх, напэўна, добра глядзець, калі ты за кампом чымсьці займаешься, ты папрацуеш, можна ўключаць фонам, але і праца тады, напэўна, недобра будзе працавацца. А гуляць і адначасова яшчэ і глядзець серыялы гэта ўвогуле нейкае масло масляное, ну это склад дзве забавы ў адным, ты ў прынцыпе не, ну, мне здаецца, гаўно атрымаецца. Так, слухайце, я пакуль што напэўна моцна нічога паляпшаць не буду, таму што я пакуль нават не разумею, што канкрэтна і чым канкрэтна я добра больш всего Look at карыстаюся. the floor. There's more stuff down there. You see a way down? Я ведаю як. Там ёсць шафа. Пайшлі да шафы. Так, ці экстрэмы глядзець стала. Вось, Рэган, я ўвогуле здзіўляюся, адкуль у цябе столькі часу. Я разумею, што ты хутчэй усяго там уключаеш, можа быць, нават некалькі стрымоў, каб падтрымаць стрымераў. Можа быць, уключаеш там і час ад часу нешта пішаш, глядзіш, што зразумела, што адзін чалавек не можа. Это як Герміона Грэйнджер у Хогвартс, так, як яна можа адначасова быць на ўсіх стрымах Рэгана. У яе таму, што ёсць, я не памятаю, як он там у кнізе называўся, гэта Хрэндандзендзель, з дапамогай якога яна магла быць адразу на некалькіх занятках быць. Вось. Я гуляла. Так, я памятаю, што Рэгана гуляла. І яшчэ хто? І Котсін нават рабіла гэты самы летсплей у Талматург. Не, я не гуляў, я не крыху не веду, не прыцягнула. Мне гэтыя картачныя гэтыя баёўкі нейкі, ці то картачныя, ці то дзе стаяць гэтыя ворагі, я такое не люблю. Я таму, ну, шмат што мне не падабаюцца ў такіх баёўках. Ну, гэта чыста стылістычна. Ну, не стылістычна, атмасферна, не ведаю. Мне просто не падабаецца і ўсё. Got down here. Well, it's obviously a sex den. That's why he didn't tell you about it. I hope it's a sex den. For his sake. He was so lonely, man. Секс-берлога, кажуць. Но калі і секс, то нейкі даволі жудасны. Каноплі вырошчваў. It's weed. That's a lot of dead weed. О, This асуджаю. explains a lot. Я без жартаў. Мне не падабаецца. Не скажу, што лепш піць, канешне. Але што адно гаўно, што другое. Так, дай касету. Hey, he's got that videotape thing. Dong of the Wolf. Smash Brandy's cooch. Are these? It's porn. Interesting taste, Eugene. Парнушка. Тут там, мне спадабался візуал, падкачаў, але гісторыя добрая. Я якраз пакрокавай карткай бойкі люблю. Персонажы прапісаны цікава. Ну, ўсё можа быць. Я паспрабаваў, мяне зацягнула, прайшоў залпам. Ну, галоўна, рабятка, вам падабалася. Рэгана тысячагадовая багіня. Во, Рамонак. Ну, ты выдаў, дык выдаў, канешне. Ты, карацей, што, заляцяешься да Рэганы, ці што? Фу, осуджаю бульбики. Dina, it's a gas mask bong. God, he was so smart. Да. Хто як забаўляецца? Такія складаныя часы. Траўкус. Тут можна было пасядзець, надундоліцца. Цикады, може, які там. А ні, гляді, ти готові косячки. І що ти можеш покрутити баночку? Oh, there we go. You think it's still good? Does weed go bad? Let's find out. You having a hard time? No, I got it. Fuck. Give me that. Oh, yeah, like you're gonna get it. Okay. It's Я можу розповісти секрет, як відчиняти усі такі слоїки.
Треба двумя... А, бля, что ты робишь? What the fuck Психичная. is wrong with you? Двумя I got it open, руками didn't I? обхоплюєш эту самую слоїк, ну, накрылку і стискаєш ось руками, якби порушаючи геометрію, і все, після гэтага Smells спокійно good. адчиніцца. I mean, gonna be stuck here a while, right? Глядзі, Рамонак, табе прыйдзецца змагацца з катамі арыганы. Totally trapped. Ці ножикам вось паветра запусціць, все правильно. Ну вось просто руками, калі ты Can I ask you a question? сціскаеш, вось якраз, як то правильно, дзе вялікі палец, як окей, ні. частка рукі называецца. І вось ты з дзвюх бакоў вось так Scale of сціскаеш, 1 to 10. і ты як бы сціскаеш саму эту накрыўку, і тады One туды being паветра сама таксама Like праходзіць. absolute trash. And 10 being Рамонак, вось хадзі часцей на нашы стрымы, і Ой, будзеш фалтер. ведаць добрых шмат слоў. how would you rate our kiss from last night? Можна яшчэ ножышкам падкавырнуць і гарачай вадой нагрэць. Там варыянтаў шмат. Можа, я яшчэ Why are раней we still біў talking about this? па дне слоіка. Перакульваеш слоік, ну, калі там, You said it was a і mistake. локцем усю гэту ложбіначку, Did I say ямачку слоіка знізу, лёгенька цокаеш, і тады і крышка таксама адыходзіць. I asked you to rate our kiss. Тут, калі што, пакуль вы там гадасць везеце пішаце, тут людзі справай займаюцца. I give it a 6. A 6? Wow. Like a solid 6. Okay. There are a lot of people around. Yeah, but 6. Oh, what? I mean, now I really want to know how you'd rate it. I don't think you do. Не, Oblivion я нават яшчэ не дапампаваў. Ну, доўга будзе пампавацца. 120 You're гігабайт, ну, infuriating. это доўга. The Last of Have you Us. met you? Добре, давайте глядзець. You make me want to go back outside into that blizzard. What is stopping you? Так, заплюшчылі вочки. Рамонак, заплюшчвай вочки. Табе такое глядзець нельга. Зараз адбудзецца это самае. Мы, цисгендерные гетеросексуалисты, осуждаем. Но я зараз повешу на экран шильдочку 18+, калі будете мне там это самое ва ўтрывокі глядзець. Дзяўчаты, я чорт такі дашын робіць. Будешь Клэр Абскур спрабаваць? Слухай, ну куды яшчэ Клэр? Ну, я хочу паглядзець, але, ну, блин, гэта потым ужо. Гэта не на хайпе, як кажуць. Потому что я хочу... Зараз я ўзяўся гэтых The Last of Us праходзіць. Чисто і для сябе, і для вас. Типу, і самому пагуляць у сюжэтную гульку якую-небудзь. Бачыць, там нехта шмэндаецца. І саму сюжэтную гульку, якую цікавую драму паглядзець. І з вами это самое... І вам показаць. Мне нават, калі шчыра, мне это Клэр Абскур больш цікавіць, чым Oblivion. Таму што я ведаю, што Oblivion я не буду праходзіць. Ну, на стримах быть дакладна. А это самое... Ну, таму што там гэта, сколько, 100 гадзін марнаваць на гульню, якая для мяне, в принципе, ніколі... Ну, я так гуляў раней, але на мяне не захапіла, на як той же Skyrim, напрыклад. Ось. Таму мне Клэр больш цікавіць, што нібыта там наратыў, там гэта драма і не падлеткавая, дзе высмактаныя праблемы з пальца, а сапраўдныя пра смерць, пра нейкія такія рэчы важныя, пра смерць дзяцей, там пра перажыванні, пра драмы, ну гэта моцна. У Oblivion мы гулялі, а у Клэр Абскур не. Ну вось, база. Что там? А, я пропустил. Ну а что, персонажи вроде с мужиками, что ли, смоктаться?
Вось калі мужик з мужиком смокчыцца, это я нормально, гэта мы не асуджаем. А вось дзяўчына з дзяўчынамі гэта мы асуджаем. Вядома. Джон Гольд, а стратэгіі типу Command Conquer падабаюцца? Ну, слухай, Red Alert я ў свой час, вядома, праходзіў. Ну, это база. З Command Conquer'аў, што там яшчэ? Генералы ж былі, так? Яшчэ нешта, так давайте пад дрывам прапаўзем. А Oblivion Раліф заўтра абяцаў паглядзець на адзін стрым? Ну, вось, слухайце, можа Раліф і паглядзець і хопіць. Я, можа, тады сапраўды... Бля, там шмэндель выйшаў. Я, можа, тады сапраўды лепш Клэйр Абскур пачну пампаваць, это самое. Tempest Rising... Так, мы зімбіцца будем. Здаецца, што я на мяне ўсе, так? Ого! Бля! Як гэта я так спаліўся? Гэта... Добра, хай уже доб'юць. Жорстка. Высокая складанасць. Так. Я зразумеў, тут уже лепш ці было трэба іх па... А, ўсё? Это яны типу... Все, я зразумеў, яны меня спалілі. Типу, гульня уже загрузілася, калі ты... А, туды не залезу. Лепш кажуць, бяжы. Пакамаза! Бля. Ух ты, ёкарны бабай! Вода. Сякуть! Что адбываецца, куды бегчы? Спокойно. Бляха. Ой, ёкарны бабай, змерзнеш уся, як цуцик. Ля, ну жыццё у людзей, канешне. Бля, гляди ты. Бачили? Давай. Сюда не доскочь, сюда все такие, значит, дурноватые. Ой. Так, я что, я могу перекулить? Ой. О, тычка, патроны. Жах які. Что робится, Люци? Цікаво, ну, як я розумію, я бы тут все равно бы... Ой-ой-ой-ой. Не пройшов бы потихо, правильно поставился? Конечно, про лут не забываем. Ой! О! О, нормально подпалил. Ой. Ой, а что это? У меня краш, бачите? About error report. Прикол. Ну, хоть чат перечитаю. У меня, значит, report problem. The Last of Us Part 2.
Она, значит, у меня зарепортила, што пэўна ёй занадта складана, можа быць. Не, гэта не інтэрнэт. Гэта не інтэрнэт. Зараз давайте я спачатку верну сябе. Рудзі хутка будзе. Рудзі тут. Рудзі, это у меня гульня крашнулася. Так, што там? Так, Джон Гольд, ты пісаў пра гульню гэту, я пра Tempest Rising. Так, я пра яе ведаю. Наўрад ці я буду яе браць, просто таму, што зараз і так шмат у што ёсць гуляць, я яе бачыў. Я бачыў, калі я яшчэ рыхтаваў апошнія гульнявыя навіны, я пра яе хацеў гаварыць, але ўжо не то самае, не гаварыў, не зрабіў. Так мне гаварылі, што яна яшчэ выйшла на тыдзень. Ну, там атрымалася, што яна выйшла на тыдзень раней. Даруйце, на тыдзень раней, чым планавалася. Што там атрымалі доступ да яе не толькі тыя, хто набыў прэміум там Deluxe Edition VIP, вось, але і тыя, хто проста яе набыў у папярэдні заказ, яны таксама атрымалі доступ на тыдзень раней. Ну, як бы гэта для іх там, як я зразумеў, не была вялікай праблемай. Што там, папулярная дзяўчына ад кавалеру сякерай адбівацца трэба. Ну так, як бачыце, нормально. Нефиг тырыць наш лут. Я читала, правда, давно ў школе. Что там, Рамонак? А, ты про Джона Картера? Кино есть, до речи. Так называется. Можешь поглядеть про Картера. Там, где ён переляцеў, трапіў нек там ой! На Марс. Давай. Лути. Я вже починаю рихтуватися до того, що буде, вже починаю трохи навіть так. Ой-ой-ой, слухайте, некий навіть нерв з'являється. Що це вона? А, видрав. А! Чого ти палку сховала? Як її достать? Я не зрозумів, як палку достать. Я її сховав? Ты можешь достать палку? А я не разумею зовсім. А як палку достать? А, F. А. Конечно. Но яно, нібыта, мне здаецца, што яно крыху даводзіць. Так. Лікуемся, лікуемся, лікуемся. Що, можу дапамагчы? Зараз, почекай, патроны возьму. Нормально, тут ворушняк, вот это самое. Ой. Ну-ка, голова ты. Ага. А! О! Сябры наши. Оп. Головне ухилиться своечасово. Бля, ну тут боевик, конечно. Где там кто еще? Где? А! Отшапись, обалдела! А! А!
Нормально. Оп, оба, разнес. Я только хотел это самое шмензель з ноги дать. Перехопил. Есть еще патроны? А, труба еще есть. Юкарний бабай. Я ви даруйте зараз чатик пропускаю, ну тому що ну тут такий екшон пішов. Да бегу. Ой-ой, я подлячиться хотів. Не своєчасове. Якось... Так, секундочку, даруйте, все, вертаюся. Не. Hey, I'm Tommy. That's Joel. What's your name? Abby. Abby, are you okay? That ain't gonna hold. We gotta go back. We're gonna outrun them all the way to Jackson. We need to barricade that door. Tommy, we cannot stay here. Horses ain't making it all that My way. friends. My friends are at a mansion just north of here. It's fenced in. We have the whole perimeter secure. It's a Baldwin place. Make it work. All right. I'll get the door. All right. You ride with me. Come on. Go! А что вы мне не сказали, что висит это самое? Вы мне говорили. Заглушку прибери. Вы мне говорили, даруй. Так, ну что вы там, переписали про это самых Джона Картера. What about this one? Чуешь, купи 5000 GeForce. Рекламная was компания. Ну 12. все так. I found a skateboard Uh-oh. and I tried to get on it. And it shot right out from underneath me. Это City Skylines How did первая you get the часть. scar? I fell on my knife. Okay. A chemical burn. I did it myself. Why? To cover a bite mark. Right here. I got jumped by an infected when I was 14. And turns out I'm immune, so it healed with a ring of fucked up teeth marks and cysts and... Ow! Fuck you. What? Hey! I told you a real fucking story. I did tell you a real fucking story. Oh, you want a bite mark? What? Did you hear that? Jesse? Just stay there, okay? Are you okay? Just will you What's wait, going on? please? What? Just turn around. What are you doing? Kidding me. You're supposed to be on patrol. There's a blizzard outside. Is that weed? Why are you here? People are counting on you. You get that? What we do matters. Well, then why aren't you at the fucking lookout? Because Tommy and Joel didn't show up. What do you mean? We waited for them for an hour. I was looking for their horses when I saw lights. Maybe they just went back to town. Without being replaced? No way. How much of their region have you Так, covered? Рамона, что у нас без спойлеров тут? Then we split up. Go at it from different sides, and we can cover the whole thing in a few hours. I don't like you riding solo. We don't know what's out there. Exactly. What if they need help? Okay, I'll head west. Dina can take south, and you come from the east. But be smart about it, yeah? Yeah. Слушайте, я на вот сразу скажу, что некий нерв на вот есть. Ну, от ситуации.
we're good. Thanks. Yeah. Can I talk to you for a minute? You want to get those saddles off? No, it's all right. We'll just ride out the storm when we get here. Oh, got any brushes or a towel or anything? You are nothing but lucky. You have no idea. Don't get electricity in here. Where the fuck have you been? There are solar panels on the roof. Who are these people? How long y'all been here? Since yesterday? Yesterday. Yep. What are y'all doing out this way? I'm just passing through. You two live nearby? We do. A few hours down the hill. Y'all should come back with us, restock before you head out. Appreciate it. I'm Mel, by the way. Tommy, this is my brother. Joe. Y'all act like you heard of us or something. Because they have. Laura? All clear? He's out. Put him against the wall. Tommy! Get off me! Get off me! Puta madre. Joel Miller. Who are you? Guess. Why don't you say whatever speech you got rehearsed? Get this over with. Tourniquet his leg. Do it. Don't you fucking move. God! Damn it! Clear out. You stupid old man. You don't get to rush this. Что тут сказать? Да. Ну, вось гэта адзіны момант з другой часткі, які я, на жаль, мне праспойлерылі. То бок я пра гэта ведала, і я ж пачаў, я калі ўбачыў, што яна сустракаецца з Джоэлам, у меня аж сэрца тых-тых-тых-тых-тых. Воу. Да. Ну что, зараз будем за Элли их шукать. Так, вниз. Рамона, качапіці, не ўсе ж сядзяць у інтэрнэтах з раніцы да вечара. Ты не поверыш, я тое, што я даведаўся пра гэты спойлер, я даведаўся сам выключна пару гадоў таму, і пасля гэтага я нідзе не бачу, это сур'ёзна кажу. То бок усё ж таки існуе нейкая дамоўленасць паміж усімі, нейкая чалавечая, што ну такія нейкія сур'ёзныя моманты, яны мала спойлерыцца. Вось, і сапраўды я амаль не сустракаў гэтай інфармацыі. Так, туды, напэўна. Ці я там можа пропусціў, што не, во дзіркі нормально. Так, просто, давай так.
Ну тут звучание, коли скочишь, здається, что здоровье не это самое, не марнуется. Where is that coming from? Joel. Сюда, сюда. Fuck. Ой-ой-ой-ой. Pin her down! Get off me! Get her hand! Get the fuck off me! Look, you got her. Okay? You're gonna fucking die! What's going on? Let him go! Who is that? Let him She go! snuck in. Why aren't you posted up outside? We didn't think anyone was gonna show up. What the hell did you expect? We gotta get out of here before the whole town's on top of us. You're done. You want what I want, right? End it. Now. Joel, get up. Joel, fucking get up. Please stop. Please don't shoot. Joel, please get up. I'll fucking kill you. Это, 100 баллов со 100 по эмоциональности драмы. 100 со 100. Ellie. I'm sorry. Ты, Рамонок, молодца. То есть ты все про все ведаешь. Ты цудовный человек. Тимати, можна без спойлеру, калі ласачка. Ну, типу, давай без гэтых рэчаў, окей? Мы здагадваемся тут, што гэта ёсць нейкая прычына. Ну, давайте без такіх рэчаў. А, так и ты выжил. Hey. Could I sit down, please? Yeah. У першай частцы я не ўпэўнены, што Эбі ў прынцыпе была ў першай частцы. Забойца садоўнік. Дворецкі. She can't stop us. Ой. Канешне. Я, калі б гэта не ведаў, я бы, напэўна, я проста бы выпаў бы. To have the guys that we would need to do this smart, we'd be leaving Jackson vulnerable. So they just get away with this?
Nobody wants that. Yeah, but that's what's happening. What if we get hit by hunters again? Is this you talking or is this her? That's a valid point. If it were you or me, Joel would be halfway to Seattle already. No, he wouldn't. He absolutely fucking would be. Well, we don't even know for certain that they're from Seattle. Washington Liberation Front. That's what you said was on those patches. What if they stole those jackets? That's... What if the WLF moved? What are you doing? А Сиэтл это не Канада? Я просто думаю, что Сиэтл это Канада. You know what? I'm leaving tomorrow. And if you want to come with me, great. You have no idea what you're walking into. You don't know how large that group is, how armed. I don't care. You can't talk me out of this. Give me a day to talk to Maria. Okay? There's gotta be some folks you can spare. And if she won't budge? Well, I'll figure something out. One day. Please. Fine. Okay. Okay. Трампа на тебе нема, каже. Ну, я бы показал тебе Канаду. Мексика будет в Death Stranding 2. А можа пра грыбы, што гэта гульня ніколі не была пра грыбы, а можа пра грыбы, што некаторыя грыбы лепей за людзей. I want to stop at his house before we leave. I just have to pick something up. Okay. Ну, все, ходіть. Да, я сабе уяўляю, як это гулялася, вось як толькі выйшла гульня, як гэта такі момант, аматары, фанаты такія, як гэта, напэўна, была гармата памацней на ўзроўні са смерцю Дамблдора. Fucking Tommy. Не, напэўна, хаця, можа, там мацней было. Car На or свой horse or узрост. something. Okay. This makes getting to Seattle a lot harder. Then it's gonna be harder. You can still change your mind, you know? I know. Just don't want you to feel like you have to. Ellie. You go. I go. End of story. Гэты момант за месяц да рэлізу злілі. Рамона, калі вось сядзець, дзе сядзіш ты, ну тады так, пэўна, вы ўсе ведаеце.
I hit it А by the калі escapes. спакойна ставіцца да гульняў, то, можа быць, і не ведалі людзі. Не ўсе ж з раніцы да вечара сядзяць на гэтых вашых сайтах невызначаных. Для мяне гэта быў Гендальф. А, ну моцны момант, згодны, моцны. Бачком ходзіць так. Не паскорыцца, нічого не мог зрабіць. Чыняць дзверы. Аж будзе back in time. Hey, А якая у іх матывацыя яе не What do you need, забіваць, I can каб go get потым адпомсціла ўсім? I want to do it. okay. У сэнсе нешта не зразумеў. У іх I'm okay. яе не забіваць, Come on. каб потым адпомсціла ўсім? Так усе ёй і не трэба, як я зразумеў. Тут же ж пытанне канкрэтна да Джоэла Міллера было. I'll hang out down here. Thanks. Так, а тут можна будзе які лут залутаць, не? Тут нічого такого не будзе, напэўна. Так, гэта што? Той Джоэл. Ну, Джоэл. Что? Рамон, ты ж нешта уже пісаў пра легенду. Я легенда. І потым 3 экранізацыі глядзеў з Уілом Смітам, гэта 3. Яна амаль нічога з раманам не мае агульным, акрамя канцэпцыі аднаго чалавека сярод пачвар. Ну, добра, такое бывае. Не існуе правільнага адказу, якой павінна быць гульнявая ці кінаадаптацыя кнігі. Ці наадварот, ці адаптацыя чаго-ліба да чаго-ліба. Не існуе правільных адказаў. Тому што, на мой погляд, добра зробленая копія кнігі можа быць добрым кіно. Добра зробленая пераацэнка канцэпцыі кнігі таксама можа быць, мае права на існаванне, можа быць добрай. То это ўсё справа толькі ў якасці. Ну, спадабалася добра, не спадабалася, значит, не добра. Я думаю, так. Дык Педро Паскаля не дадуць зарабіць на другім сезоне серыялу. Пытанне, так яны можа другі сезон расцягнуць, щоб Педро Паскаля забіць толькі ў 5-м. Так, новы запіс у дзённіку у нас. А, она замалявала этого самого совушку. Ну, тым забойцам атрымліваецца пофіг, што будуць дакладна ведаць, што гэта яны. Не, ну яны ж тыпу хваляваліся, каб за імі не прыйшлі, яны ж хваляваліся, што тыпу трэба цікаць, але ж вось сапраўды іх же былі нашыўкі, яны ж сябе выдалі. Наколькі проста ў гэтым свеце разборкі паміж рознымі суполкамі з'яўляюцца нормай? Тыпу, можа у іх там ёсць нейкія паміж кланавыя пагадненні, аб тым, што нельга забіваць, ці ёсць, ці адсутнічаюць пагадненні, і такія сітуацыі могуць адбывацца і на іх глядзяць скрозь пальцы. Ну, то бок, залежыць ад ўзаемаадносінаў канкрэтна паміж з гэтымі стварэннямі дзяржаўнымі, урадавымі. Ну, дзяржаўнымі, канешне, гэта вельмі гучна для таго, што тут это больш гарады дзяржавы ці неяк так. Што ты там? А, нешта напісала, нешта дапісала. Мае абяцанні на захадзе былі шчырыя, як і ўсе астатнія. Ну, добра. Коні. Змяшалася ўсё, і коні, і людзі. Ой, я нешта прапусціў. Некаторыя проста адказвалі гуляць, проста была гульня да Джоэла і пасля. Не адчулі гульню за гэтага. Ну, можа быць. Тыпу, забілі галоўную асноўную героя, так? Не ўсе. Джоэл, напэўна, ўсё ж такі быў асноўны, так, у першай частцы. Вядома, што Эллі была гераіняй сюжэтнай, важнай вельмі. Ну, вось яны так вырашылі. Ну, в прынцыпе, я магу, не тое, што... Ну, магу проста зразумець фанатаў, якія такі, фу, гаўно, Джоэла забілі, я не буду гуляць.
А вось першая экранізацыя 64 года амаль полностью следуе роману. Называется «Апошні чалавек на зямлі». Там файны актор Вінсент Прайс. Рэкамендую. Цудоўна, будзем ведаць. Калі што, нават уладар пярсцёнка адыходзіць ад кнігі. Ну, дык шмат што адыходзіць ад кнігі. Яны ж таксама ж яшчэ кіруюцца канцэпцыяй таго, што ну, калі ты поўнасцю проста паўторыш кнігу, які сэнс, умоўна, там, кніжнаму аматару, ну, не той ж сэнс будзе, вядома, паглядзець. Это з дачкой сапраўднай. Джоэл малады. Это самае, тыпу, які сэнс глядзець кіно, якое цалкам паўтарае кнігу. Тыпу, сэнс ёсць, але хутчэй за ўсё, калі ты не адданы аматар, табе можа на сярэдзіне кіно зрабіцца нудна, таму што ты ўсё ведаеш. І цябе нічым не здзівіць. Ну, гэта і гісторыя, просто што ў першай частцы, можа, акцэнт рабіўся на Джоэле, на яго пачуццях да Эллі, і Эллі як, ну, вобраз яго дачкі, і вось гэты вось моцны момант быў. То бок, нават па сутнасці, калі так разабрацца, у першай частцы была эксплуатацыя Эллі, так? То бок, яе выкарыстоўвалі як вобраз, як замену дачкі. То бок, можна нават разабраць ідэю, што яна не была галоўнай гераіняй у першай частцы. Яна была такім дапаможнікам для раскрыцця Джоэла, драмы і бяды Джоэла. Я просто вось такія сюжэты я люблю. Я люблю такую драму, сапраўдную чалавечую, балючую, сямейную, вось такую. Яна вельмі глыбокая. Вельмі глыбокая і складаная для таго, каб яе разабраць на добрае і кепскае. Да ты fucking. Гэта ж нармальна, цётка. Maria, I'm headed to Seattle. I wish I could let it go, but I can't. I have to bring these people to justice. Ellie's gonna try to come after me, but stop her. Take her guns, lock up the horses, maybe lock her up. Гэта пайшоў? Сябрук? Buy me some time so I can end this. Love you always. Ён таму хацеў адгаварыць Эллі, каб паспець раней за яе. He should have taken me with him. You should have given us a group to go after those fuckers. I wish I could. You gonna try to lock me up? I'd prefer that you stay. That's not gonna fucking I happen. prefer that you stay, but I know you better. You going with her? Yeah. Брат, So you're just это gonna sneak брата. out of here. Yeah. On foot? Yeah. I told the stable to let you out with your horse. Grab some ammo, too. Thank you, Maria. Just, do me a favor and bring my dumbass husband home in one piece, please. Of course. All right. Get going, you're losing light. Так, што там? Я кнігу задоўга да фільма прачытал, Сіэтл, але трапятка полюбіла экранізацыю. Ну, пра Уладара Пярсцёнка тут вядома. Ва ўсіх так. Я не чую чалавека, які б чытаў кнігу і якому бы не спадабалася экранізацыя. This hunter was on top of him, drowning him, and Joel couldn't get to his gun. Jeez. Were you scared? Well,
I didn't even think. I just ran in there, grabbed his gun, and shot the guy in the face. How old were you? 14. How old were you when you first killed someone? We talking infected? No. Fully conscious, non-fungal person. 10? Wow. What happened? Guy was coming at my mom. I stabbed him. Shit. You got me beat. Yeah, I'm a real badass. So how lost are we? We're not. Uh-huh. Hey, have a little faith. Так, кстати, about those crazy cannibals вони who зараз said будуть you весь час were говорити, а чатик на от не They прочитаю. came after you guys once. Maybe these WLFs are connected to them. No. It didn't seem like the same group. Maybe those black market smugglers back in Boston? Do you not? Joel crossed a lot of people. I don't see the point in guessing. Okay. At least until we find out more information. Здесь, в Креместане вы будете молчать? Стоять. Кося. Так, чатик, что там, брат? Так, все, это брат. Я і криху не зрозумів, їх на просто відпустили. Так, я спочатку не зрозумів твоє питання, там те відказали, так, і кинули просто і пайшли. Ну так, атрымліваецца, їх просто відпустили. Гэты момант криху не зрозуміло, типу, чаму яны їх... Може, просто калі б яны їх усіх позабівалі, то гэта б ужо выглядала як, ну, типу, нека разня. А калі што яны потым будуць разборкі, яны змогуць патлумачыць, што гэта была помста нейкая асабістая, неяк можна будзе з гэтай сітуацыі выкруціцца. Ну, не ж такое можа быць. Калі такія сітуацыя ўжо здарылася, нельга пакідаць таго, хто будзе мець матывацыю помсціць. Ну, яны ж не ўпэўнены былі, што мы за імі ўсе кінемся помсціць. Ты ж не так працуе ў рэальным свеце, што ўсе ўвесь час за ўсімі кідаюцца ў помсту забіваць насамрэч. Каб так было, у нас бы амаль за кожным забойствам у судзе ішло бы іншае забойство таго, хто забіў там сваякоў, ну, тыпу, замест судоў. Ну, чорт ведае такое. Все адно яны пойдуць помсціць і давядзецца ўсіх забіваць. Ну, гэта ж ужо іншае, калі яны будуць цябе ісці і прыйдуць забіваць, а ты ўжо будзеш бараніцца ад іх і заб'еш іх, замест таго, каб забіць усіх адразу. Зноў жа кажу, тут пытанне ў тым... яшчэ не забывайце яшчэ такую рэч, яны ж не проста забойцы, яны ж ішлі канкрэтна з мэтай помсты, да, тыпу... І ёсць жа нейкія маральныя там этычныя рэчы, нейкі маральны компас у людзей у гэтай групоўкі. Нехта, магчыма, хацеў бы іх усіх забіць. Бачыце, памятаеце, там же была сварка паміж імі, што нехта хацеў, а нехта не хацеў. Бо маральны компас кожнага чалавека асобны, канкрэтна кіраўнікоў, якія забаранілі і не далі іх забіць. Разумееце, то бок чалавечыя нейкія якасці, фактар чалавечы. Хто таксама разумеў, што ну гэта ўжо нейкі гамон, калі мы тут усіх зараз пазабіваем. Так, што яна сказала, злезці я прапусціў. Я тут з вами гаварыў і прапусціў. Нейкія кнопкі? Не? Нічого няма? Нічого не дадуць? Не, тут, напэўна, нічого не дадуць. Так там далей патлумачыць, як так здарылася. У нас ёсць краіны, дзе і помсціць. Ёсць, але чым помста Джоэла адрозніваецца ад помсты за Джоэла? Нічым. У гэтым і сэнс і логіка існавання, у прынцыпе, нашай чалавека і чалавечнасці. Не існуе дакладнага правіла, што добрае, што не. І мы проста можам сутыкнуцца, могуць проста сутыкнуцца нашы з вами інтарэсы, і ўсё. Проста сутыкаюцца простыя чалавечыя нейкія рэчы, і нема паміж намі розніцы. Тут ж, напэўна, таксама будзе, я ўпэўнены, тут же нам будуць хутчэй за ўсё раскручваць гэту ідэю, што яна таксама не проста такая забойца, а яна таксама любіла свайго бацьку, ці яго там забілі, што яна вось такі чалавек, што яна таксама не хацела ці як паглынула помста яе, і будуць паказваць, як Элі таксама паглынула гэта помста. Карацей, гэта ўсё пра чалавечае. Мы ж маглі умоўна The Last of Us гуляць першую частку за Эббі. Сабе ўявіць, мы гуляем за Эббі,
і мы бачым такую сітуацыю, што нашага там тату забіваюць, і мы ў другой частцы ідзем шукаць гэтага чалавека. Мы ж да Джоэла ў гэты момант бы зусім па-іншаму ставіліся бы. Разумееце? Все просто залежыць ад таго, з якога боку барыкады, з якога боку фронту вы на гэта ўсё глядзеце. Як і з войнамі часта гэта бывае. Все залежыць ад таго, з якога проста боку фронту вы знаходзіцеся. Не з усімі, но з большасцю. Тут яно прыгожа, трава такая парасла, уже асфальт это самае распупсіўся. Так, Рамонак не здаецца, чытаем. Чыталі «Закінуты свет» Конан Дойля. Вельмі файныя прыгоды пра плато ў джунглях, дзе захаваліся дыназаўры. Там яшчэ і гумару шмат. Прафесар Челленджер вельмі смешны персонаж. Слухай, ну это нейкія ўсе старыя кнігі. Я, здаецца, што это даўно ўсё чытаў. Гуляць у Валфарис, файны інді-гульня на кшталт контры, стылістыка цёмны змрочны космас, чарапы і хэві-метал. Гулялі, магчыма, нават Рудзі аглядаў. Нешта ўспомнілася. Не, я такого не аглядаў. І не глядзеў, і не ведаю, пра што гэта. Так, вось тут я думаю, што пора бы ўжо і палуціцца, правильно? Прыйшоў час. Толькі можна на кані сраку адбіць, можа сабе. Так, добрый день. Прадставіць шуфлядкі для агляду. О, карта. Ой, так, нечто некие документы. О, ёкарная карта целая. Мы это мы в городе будем. Авеню. Я сподіваюся, нам не придется прям по карте ходить по городе. А потім кличу себе гульнявыми блогерами, ни в одной гульні не ведаю. База. Well, that's something. Де як гэта увогуле раптоўна, ну тыпу, неяк зайшоў у блогерства. Не разбіраюся ні калеры, так просто. Голова якая гаворыць. І ўсё. Ой, ой, можна было зваліцца. Я тебе дам зараз стример. Sure seems quiet. Yeah. Think about how well we hide our lookouts. I know. That's what scares me. Так, ну что, мы, значит, выправились у Сиэтл, правильно? И мы шукаем гэтага, я забыл, Тони, брат. Подозраем, что это Вашингтонский там некий фронт. Навіну няма, значит стример. Ну вось, пачынаецца. Навіны таксама гэта не мой, так бы мовіць, асноўнае стварэнне контенту. Это хутчэй было дадатковае. Я сабе не уяўляю, каб я зараз яшчэ і навіны рабіў 2 разы на тыдзень, я бы паехаў бы зязюлей. О, нормальная сцяна, уляпілі дык уляпілі. Так, Trespassers, kill it on sight. Што бы гэта не значыла. Ну, Trespassers, это, напэўна, это тых, хто пераходзіць, так, перасекчы. If, LF, што гэта самае гідэміна, слупы гідэміна гэта, ці што? Тыя, хто пройдзе, будуць забіты, так? Я правильно разумею? Што, агляд, X? А, нам туды? WLF. Trespassers killed on sight. Ну, вось, гэта Вов, Вашингтонскі нехто там. At least we know Ці World we're of in a good Warcraft. place. Where is everyone?
They put up this sign. Means there's gotta be a way in. These were soldiers from the QZ. See the Fedra uniforms? You think it was the WLF? And they left them here. Like a warning. That's fucked up. Так, Фавда или як іх, хто гэта, як яны сказалі, гэта хто, гэта, як калі шчыра слабенька памятаю першую частку. Так, давайте почитаем. Так, намагаюся заснуць, перад вачыма яго галава. Дзіна захварэла. Здаецца, яна прастыла. Мне спакайней, калі... Вы даруйте, водички попью нешта. Голос садится под вечер, жудасна. Я вечером тому ничего не агучваю. Немагчыма голос садится и ничым не уратаваць. Так, Дзіна захварэла, здаецца, што яна прастыла. Мне спакайней, калі яна ляжыць побач. Хачу зрабіць ёй прыемнае. Якіма, знайшлі яшчэ адзін лагер возле каля шашы. Не ведаю, Томі гэта ці не, але мы ўжо 2 тыдні не бачылі ніводнай жывой душ. А, Томі, а не Тоні. А яны ўжо 2 тыдні ўжо ў дарозе, так што скрыжуем пальчыкі. Парушальнікаў застрэлім. Колькі ж вас там і колькі ж вы забілі? Вашынгтоншчына. Прыйшлі на Вашынгтоншчыну. А як доўга ў гэтай гісторыі ўжо доўжыцца гэты апакаліпсіс? З 2013 года ён і доўжыцца. Ось як пачала, як гульня, як выйшла першая частка, з таго яна і цягнецца. А зараз, ну, 2020, я не ведаю які. Ну, то бок ужо доўга даволі. 7-8. О, Федра. Ад Федра чую. Так, вот такие уже жарты былі. Ти Федра, сам ты Федра. Так, что там? Влогер жа скочыць зараз не дзеля свайго хутара. І влогер таксама, дарэчы. Вось каналізацыю сёння капаў. Так, Рудзя, напэўна, якая у цябе відэакартка і працэсар? 3060 картка, а працэсар, божачкі, зараз... Ну, Ryzen... Ой, 5600, здаецца. Нешта такое. Так табе адразу не скажу. О, чытаніна. Ну. А што гэта было? А, падвісла на нешта. Так, чытаем. Як прыйдзеш да брамы, знайдзі салдата на імя Кіран. Скажы ему, што ты ад мяне дай штуку, і ён цябе прапусціць. Поспеху. 5600. Ну, так, 5600. Напэўна, 5600. Не ўпэўнены. Вось сказаў 5600, а ўжо думаю, можа, не 5600. А нешта мне здаецца, што ўсё ж людзі не сядзелі ў гаўне такім так доўга. Нешта прыдумалі, пачалі б усё роўна наперад рухацца, а тут да плямёнаў нейкіх вярнуліся. Ну не, ну яны ж намагаюцца, бач, кучкуюцца, дэцэнтралізацыя адбылася. Ну, магчыма. Тут складана сказаць. Федра, федэральнае агенцтва па надзвычайных сітуацыях. Окей. А ты ў Full HD гуляеш? 2К. Зараз у мяне. Ну, монік на 27 цаляў, той самы, які ў мяне паласа пайшла. Але, дарэчы, паласа, вот, напрыклад, зараз я амаль не бачу, амаль не бачная. Федра, інфектац... О, это стадыі захворвання, типу, якія бываюць стадыі, давайте пачытаем. Федра, стадыі заражэння, стадыя першая. Кардыцэпс кантралюе рухальную функцию хворага. Зараженные на стадии 1 адрозніваюцца хуткасцю і спрытам. Як правіла, яны дзейнічаюць з граямі. Не давайце ім сябе абкружыць. Карыстаючыся ландшафтам, каб хавацца і карыстаюцца ландшафтам, каб хавацца і ладзіць засады. Нападаюць з флангаў і тылу. Заўважыўшы заражонага на стадыі 2, будьце уважлівыя і асцярожныя. Таму зразумелі, якія яны разумныя. Стадыя нумар 3. Цалкам сляпы, але валодае вельмі вострым слыхам. Для пошуку ахвяры выкарыстоўвае эхалакацыю. Трымайцеся на адлегласці. Заражоныя на стадыі 3 крайне агрэсіўныя і смяротна небяспечныя.
Стадыя нумар 4, далейшая эвалюцыя стадыі нумар 3. Сустракаецца рэдка, валодае вялізэрнай сілай, можа кідаць снарады з кіслатой. Не нападайце без нейкай неабходнасці. А я памятаю, 4 такія гаўнюкі ходзяць. Там пару штук мы дакладна сустракалі. Колькі выпісаў зараз? Слухай, ну мне здаецца, што ўсе 60. Ну, тым сэнсе, што я прасадак зусім не бачу. Усё ок, все нормально, але там здаецца DLSS уключана. Яно у мяне не на далёка не на ультра, гэта сярэдні, напэўна. То бок сістэма паставіла мне нейкі свой нармальны ўзровень, каб мне было комфортна, каб картинка была, што там на комфортным узроўні ўсё выглядала, каб не кідалася ў вочы, і ок, мяне ўсё задавальняе, все нормалды. Так, ну тут мы былі, правильно? Это мы што чыталі? Мы чыталі, тут мы чыталі, тут мы чыталі, тут мы чыталі. Ага, я раней таксама думала, што людзі разумныя. Ну, гэта, канешне, вялікая аблуда. Неразумныя, вядома, ёсць, але іх не так шмат, як здавалася раней. Holding cells. Soldiers had them in Boston too. See a way in? Ellie, what about the roof up there? Я думаю, подсказку, что... мне дали подсказку, думают, что я туплю. Я просто вывучаю территорию, почекайте. Летя дробина висить. Я просто хожу, лут збираю. Почекайте, я ж повторюся, мы тут на высоком уровне складанности. У нас тут за кожную шрубу, за кожный ты самый, где бойка. Патронус. Так, там, значит, дробина. Ну, ок, ну, на як-небудзь забяремся. Напэўна. Так, что там, может, цікава Вашингтон, куды яны ідуць, не сталіца США на ўсходзе, а штат у самым паўночным захадзе каля граніцы, і там гэты Сіэтл. О, вось гэта дзякуй, таму што ў мяне крыху ў галаве, то я ўжо думаў, што тыпу Сіэтл побач з Вашингтонам такі, ну, можа быць. Потому што я, конечно, не ведаю, дзе гэта Сіэтл. Ну, вось падказваюць, усё ж такі гэта так. Ну, я ведаю, што штат Вашингтон і Вашингтон гэта крыху, ну, DC, так, это Capital. Там, як он там правильно называется, DC гэта. Так, чекайте, ну, наверх, это трэба па... это мы трэба вось скакаць, напэўна. І неяк залезці наверх. Ці адсюль пераскочыць, не, адсюль мы не пераскочым. Давайте глядзець, яшчэ раз пагляжу тут. Можа, з гэтай залезці? Не. Значит, адтуль аднекуль. Так. А наверх ты иначе не залезе. Так. Так, я чогось не бачу. Ну не адсюль ж нам скочить. Може адсюль. Не, занадто далеко, напевно. Не, наш не долетит так далеко. Добра, это была хреновая идея. Так, что там чай? Только что вышел трейлер нового фильма про драпежников. Это чарговый жах. Окей. У Кінга ёсць кніга супрацьстаяння, там апакаліпсіс і цікава апісана, як людзі аб'ядноўваюцца, не маючы амаль нічога. Все так. Я таксама думаю, што гэта ўсе такія ідэі, што ну, мы ўсё роўна нейкім чынам будзем намагацца сабрацца у банду. Так, пачакайце, можа мне нешта трэба зарабіць куды-небудзь, закінуць, я не ведаю, вяроўку якую-небудзь, ці што? Ну, я здагадваюся, што нам трэба там, так, типу, там лезть, это я бачу. Може, яна може нам там як-небудзь допомогти. Що тут стало? Монтевідео. Не будеш допомагати? Ти. Манька облігація. Так, ну тут ніяк. Правильно? Правильно. Так, нечто. Давайте знутри. Тут може що есть.
па гэтых не лазіць. Горш бы было, калі б фільм пра драпежнікаў апынуўся камедыяй. Вот так, вот такое сабе. Можа... Чакай. Нам, напэўна, трэба неяк залезці на гэтыя кляціны, напэўна. Я думаю. Так. Все, зразумеў. Толькі як на іх залезці? Все. 3 гадзіны думаў, задумаўся же, правильно? А что тут? Чукча не стример. Ну, хотели от меня. Так, что, минулые 2 фильмы про драпежников были комедиями в горшем сенсе. Про драпежников. Не, ну может быть про драпежников. Нет, про драпежников говно. Ось чужие огонь. Hey, help me up here. Як яна уже тут резко опынулась, якая на молодчинка. I'll keep an eye out. Just see if you can get the gate open from the other side. Sounds good. Ну я могу тыдзень-другі на канапе паваляцца, а потым спадзявацца, надаедае, пачынаеш нешта рабіць. Падаецца, інстынкты гэтакія. Ну так. Адзінае, што я б, конечно, азначыў, што інстынктаў у чалавека няма, у прынцыпе. Аб чым сведчыць даследаванне. Вау! Бывае. Нормально. Першая раптоўная смерць. А чаму яна не даскочыла, я нічога не зразумеў. Ну трохі звалілася, і што далей? Тут, напэўна, ўніз. Так ось, я так само думаю, что люди бы і єдналися. Вядома, нормально бы одного порезали, але нікага ось, типу, вар'яцкі Макс, я думаю, що би не адбылось. Шики-брыки, я уже думаю, не доляціць. Что за даследаванне такое? Брытанскія вучоныя? Не, ну можа і брытанскія, я разумею твою іронію, але насамрэч гэта калі без жарту, то в прынцыпе, заходзячы з навуковага падыходу, што у чалавека інстынктаў не існуе. Як інстынкта, як жывёльнага. Бок у нас няма ніводнага інстынкту, які бы працаваў бездакорна ў незалежнасці ад сітуацыі, як ён павінен працаваць. Такога у нас няма. Усе это мацярынскія інстынкты, это ўвогуле. Выдумки некие, байки бабая деда. Так. Я не ў сэнсе, что это один инстинкт, якога не існуе, я ў сэнсе, в принципе. Так, ты павінен быў праверыць, што будзе, калі саскочыць, вось і праверыў. База. Вось так і было. Я вам просто хацеў паказаць, што, калі ласка, звяртайце ўвагу, што калі вы зваліце, вы памраце так же, як і наша гераіня. Cool. Яшчэ одна картка. Find 5 trading cards. Нам дали с вами это самое узнагароду, что мы, значит, это сам такие молодцы. Только некий пробрывой инстинкт, а что за ён? Давайте читать. Зельда. О, гляди ты, Зельда. Зельда, як только твой отряд возьме браму, адчыняй и звяжися з атрадам Джона. Сярод беженцаў будуць наши агенты. Цалелыя з Федры мне не патрэбны. Калі ўсё будзе пад кантролем, пускай толькі тых, хто пацвердзіць лаяльнасць да ВОВ. Да будзе жыццё доўгім. Айзек. Шопінг — гэта інстынкт? Окей. Ці пра што? А якая сіську смокчуць малыя свядома ці што? Я паняцця не маю. Я думаю, што там ёсць такі рэчы, як рэфлекс. І наколькі я разумею, ёсць розніца паміж рэфлексам і інстынктам. Вось рэфлексы ў людзей ёсць. Гэта, як я разумею, так. А вось з інстынктамі... Там, типу, ёсць паведамленне, напрыклад, ёсць там павукі, якія танцуюць свае брачныя танцы, і вось гэта ў іх інстынкт, таму што там хоць пажар, хоць што, і ён, калі ўжо пачаў гэты танец танцаваць, ён яго не спыніць. То бок, гэта спрацоўвае інстынкт 100%. А у чалавека такіх рэчаў няма.
То бок мы выбираем. Нават інстынктам самавыжывання, але ж ну мы ж ведаем, што он далёка не, ну тыпу, што это за інстынкт, які выбарна з'яўляецца у папуляцыі. Тыпу нехта выжыў таму, што збег, а нехта не выжыў таму, што не збег. Ну, это ж не інстынкт, які у нейкім відзе у аднаго з 10 у папуляцыі. Аж так, што там было напісана? Цэн? Скінуцца? У аднаго з папуляцыі, там, ці у 5 з 10 спрацоўвае, у 5 не спрацоўвае. Тады гэта не інстынкт. Гэта не так працуе. Ну, але зноў-такі, з мяне такі вучоны, як за гаўна куля, так што можете мяне не слухаць. Я просто разбіў шыбу. Просто такі, бачу цэглу, бачу шыбу, б'ю шыбу. Што там, арыгана, малаток стрыміць? Так, тут нават я не падкажу. О, пайшлі коды. Все, записываем, зараз будуць квесты. Галоўная брама, 0,5. О, пайшлі. Карацей, ну, гэта, напэўна, нам трэба было бы ці неяк запісаць, ці захаваць гэты лісток. О, читаем. Чакаецца буйная аперацыя. Айзек хоча, каб мы сабралі як мага больш прыпасаў у цэнтры горада, забраць любое паліва з гаража пад судом, пад судом купала і даставіць яго ў апорны пункт на базе серавіна. Рабі фото экрану на телефон, на Siemens. Так, ну яна, здаецца, узяла яго з сабой, калі што. Zone clearation. Я спадзяюся, што нам не спатрэбіцца гэта інфармацыя, яны проста нешта панапісывалі. Я боюся, што ўсё можа быць. Так, тут у нас нічого няма, тут шыбу пабіў. Оп, алкаголізм. Гэта мы ухваляем. Што там, Багема стрыміць, яна на вакацыях толькі вярнулася. Гэта справа тэрмінаў. Твиттер апошні месяц вырашыў называць інстынкт правільна. Я ўвогуле не ведаю, я не ў твиттеры, калі што гэта чытаў. І не раз. Ну добра, рабі фотоэкрану, гэта праз год забудуць усе і зноў можна будзе ўжываць інстынкт. Твиттер не... Не, я просто, калі што, я у твиттеры даўнавата ўжо не сяджу, і я, ну, я гэта зусім з другога боку чамусьці. Ці можа, там жа у тым жа баку з'явілася ў той жа момант, як і ў твиттеры з'явілася, не ведаю, добра, тады не буду весці. Але тое, што я чуў і чытаў, то выглядае вельмі лагічна. Так, що? І тут до мяне даже дайшло, што я пакуль з вамі зноў гаварыў, то я забыў, што хацеў. А, во. Ну ж не выдумляй, не павінна было цябе ляпнуць. Правады гэтыя смешныя. Так, давай. Дык што, ты сёння каналізацыю прямо пад крэсла правёў, будзеш ноч стрыміць. Ну ёкарна бабай Рамонак. Што ты это самае, за чалавек такі? Не, тихо тут, варта запусціць генератор. Згодны, ёсць яшчэ якіх-небудзь парачку гукавых выбухаў вялікіх, каб усіх самае сюды ўжо прывабіць. Hey. Everything okay? What was that sound? I got that gate open. Gotta figure out this one now. Well, we believe in you. Thanks. Мы? Все, я буду меньше с вами говорить, потому что это самое, вы меня это самое оттягиваете, я потом хрен могу разобраться, что робить. Я таки на самом деле человек раздеватый. Я не Цезар, я ось некалькі справ адначасова рабіць мне вельмі складана. І што? Чаму тут нічого няма? Ну што гэта за такія за шуфляткі? О! Націсні. Такая, натисну на ўсе кнопкі, якія ёсць.
Але ж гэта ж галоў... А, все, знікла. Мейнгейт. Ніхт фурычын. Не працуе. Line here. Так, тут нічого нема, не схавалі для мяне які-небудзь патрончык адзін, не? А маглі бы. Так, калі што, мы для тых, хто там далучыўся нядаўна, мы, значит, з нашай сяброўкай Дінай ідём па слядах Томмі. Томмі гэта брат Джоэла, які збег для таго, каб... Ага, бачу. Так, і што? Needs juice. Так, значит, нам трэба знайсці яшчэ адзін генератор. Ты How's што? it going? Не крычы на мяне. Так, мы шукаем Томі, і для гэтага мы выйшлі, высунуліся у гэты сам, у Сіэтл. Не? Здароўе пашкодзіць? Не, не пашкодзіць. Ну, я ж правильно, ці я магу зараз адключыць... А, я ж гэтае падключаў для таго, каб адчыніць гэтыя брамы, правильно? Значит, я магу зараз узяць іх і перакінуць праз плот. Ну, по логіцы. Могу кінуць? О. Слухайте, ну приколдесная игра. И физика такая для 20-го года. Наша в 20-м году так же выглядала, я думаю. Стукни ногой. Дома... Оно дома нават не заўсёды так працуе, калі стукнуць з ногой. Please open the door. Так, ну зараз пойдем натискать кнопки. Это все праз гаджеты ваши, засяродзіцца не можете. А вось раней, это база. Не, на самом деле я с детства нейкі такие. Пароля? Начинается. Кажи, дай пароля. Ой-ой-ой. А гэта... А, Мейнгейт 0512. Цеглы ляпнуць трэба было. Yes. Yes. Як бы не складаная задачка была, признацца. Я думал, яны зараз нам косю порежуть. Думаю, ну вы что, сдурели уже? Let's get out of here. That crash was pretty loud. Скажи сябар и проходь. Ну так. Скажи сябар на грибоўскай мове и это самое, и проходь. Бюджет вялікі, як звычайна ў Sony. Says there's a WLF safe house at some place called Seravina Base. База Серавина. Seravina. So we find it? Hopefully we find our first WLF. Get them to talk. Go from there. Let's do it. База Серавина. Такая нормальная назва для базы. Можна пабудаваць побач яшчэ одну базу. Поўная серавіна. Ці калі на базе шмат людзей, тады так, называецца поўная серавіна. Oh shit, look. О, Серевена. That's gotta be it. У першай частцы, так, былі першы частцы коні, я памятаю. Let's find a way past this, Былі. fuck Fedra gate. Very creative. Gets right to the point. Let's get closer and scope it out. Okay, here we go. Окей, let's go. Не, нечто там ойла 0. Но. It's out of gas. God damn it. Нам треба What do газ. we do now? Oh shit. The note. What? The note mentioned that there's gas in the courthouse garage and the dome. All right. Courthouse garage and the dome. Так, палево So есть what's the под plan for finding судом. these places? We ride around and see what we see. Бляха, гэта You think што? Tommy Тут came through here? Ой, He did. бляха.
Ой, а ўжо тут будзе напаў адкрыты свет. Людзі, калі ласка, не рабіце гэты. Не ж кепска. Так, а як перакуліць? Пачакай, перагарнуць хачу карту. Да бачу, я бачыў, гатэль Серавіна там быў. А можна нас пазначыць, дзе мы знаходзімся? Не? Это, напэўна, нейкая жалезная дарога ці метро. Ну тут, я думаю, конечно, не столькі супер адкрыты свет, але калі вось гэта хаджэнне у Japanese Garden, Seattle Waterfront Aquarium, Lake Hill Seattle Hospital, Capital. А дзе мы? А дзе гэта ваша Серавіна? Pinnacle Театр. Pinnacle. Ні хрена не зразумела. А, можа і шаша, да. Можа і шаша быць. А не жалезка. Чыгунка. Так, нейкія правады. Значит так, нам што? Нам для таго, каб адчыніць вось гэту браму, трэба знайсці паліва, якое ёсць пад судом і пад нейкім купалам. То бок у двух месцах. Мы зараз пойдзем на конях, напэўна. Так, нічого няма. Всё. Сядаем. Яна пазначыць, як дойдзеш. Карту можна ўжываць. І ты ўнізе самым. Я зразумеў. Яна нас азначыць, як толькі мы на ёй з'явімся. А во, зайцатрусы! Ізноў яны. Ой, бля. Это вы чуеце голас расчаравання чалавека, які зноў убачыў адкрыты свет. Боже, калі гэты свет ужо перастане гэта рабіць. Так, мы. Pretty sure we're here. Nice. Ой, як смешненько адзначыла, сапраўды. ВЛФ, ПАК, Федора Гейт, клятые, так, сзаду. Спринг, Мэдисон, Марион, Черри, Колумбия. Где тут что не погуль? Я вот тут трошечки не хвалюсь, дякуй. Бо мне ж млосно зрабілася. What the hell happened out here? Ну, вунь, купол. I'm guessing the military bombed Давайте the shit туди. out of this place. Why would they do that? Well, they would sometimes destroy parts of the city that were lost to the infected. Or to rebels. That seems like overkill. Well, it usually worked. On the infected or the rebels? Both. Shit. Believe me. You're lucky you didn't grow up in a QZ. I'm starting to get that impression. Так, ну нам сюда, коли что. Так, это ж купол. Давайте поглядим, что там тым куполом. Ну, гэта не як Silent Hill, але лепш за першую частку. Окей. Я вот тут трошечки, а жывёл гэтыя грыбы зараджаюць. Ну, мы не бачылі ж там, так? Мне падабаюцца вось гэтыя дробныя рэчы, так, што вы бачыце, як яна на той же самай карце пазначае нейкія там пункты. І гэта ўсё адбіваецца. Ну, гэта прыкалдэсна. Мне такія рэчы вельмі падабаюцца для паглыблення. Не, гэта ж не Ubisoft, это Naughty Dog. Мне чамусь здавалася, што Naughty Dog гэта ўвогуле аўстралійцы нейкія. З чаго я гэта ўзяў, я паняцця не маю. Болтарезус нейкі трэба нам тут. Чекай, я нічого не збирав сюди йти. All right, I got you. Infected. Так, калі вы сядзеце на карачкі ў высокай траве, праціўніку будзе складаней вас заўважыць. Ну шо ты ж, Мендель? Ты шо, здоров?
Да я ж натискаю. А як гэта сказалі ж складаней? Але напэўна складаней гэта не азначае, што зусім не заўважыць. Але добра, што у меня цэгла ў руках была. Да, куляпіў ды I think we куляпіў. dropped all of them. Абы кляшчоў не было. Боже, колькі кляшчоў нас нахуй видали. Сабакі за дзень па некалькі штук абавязкова прыносяць. Потым ляжыш, толькі чуваеш, што нехто бяжыць, недзе то па спіне, то па назе, то яшчэ дзе. В сэнсе праваліў стэлс у траве. Не дуй галаву, так атрымалася. Я не зразумеў, наколькі яны это самае чуллівыя. Я, дарэчы, не хацеў сюды. Так, ну тут как бы легче можно... А, надо затискать С. Окей. Ну все, ребята, погнали у стелс. У меня до речи для стелса есть добрая винтовка. Ну такие она прям тяжкая. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Уж траси бедного. Зараз його ось тут почекаю, він пройде, я його чикну. Ну, слушайте, она вот доворачивается так. Ха! Я в дамках. А теперь мы краб. Краб-си-краб. Так, теперь это треба не забумболить. Мы зараз вот у траву ляжем. О. Стоит такая загадковая. Рукой подбородок подпирая. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бля! Все, помер. Жорстко. Провалил стелс. Игорь меня там зауважил. Козел майонезовый. О! Яно тут неяк само заховывае. Так. О! А гэта ззаду. Мега. Зараз мы яго за сраку схопім. А гэта і не чуюць, бачыце, ты хоць збоку забівай, не забіваем да лямпачкі. А шо? А, я не то, я натиснул удар, а не это самое, а не забойство скрытное. Ай-яй-яй. Погнали. Так. Што пасля 6-й серыі чорнага люстэрка ўжо зразумела, што не зайцы ўсім кіруюць, а то не будзе спойлерыць. 4-й серыі. Ага. В сэнсе, што не зайцы. Не можа такого быць. Не ведаю, хто там чым кіруе, але зайцы з'яўляюцца амаль у кожнай гульні.
І ёсць падазрэнне, што гэта яны ўсім кіруюць. Стаіць прыгажуня. Оу май. Мы заўчора гулялі ў камандас, так што нам гэтыя зараз забойствы як трысекі. На раз-два. Мы там цэлы лагер фашыстаў выразалі. Cleared this place out, right? Maybe they didn't make it to this spot. Maybe. Let's find that gas. Так, ідём шукаць луцей. Мне падабаецца, што мне не трэба марнаваць патроны. Гэта шыкоўна. О! Некі купулус. Нешта тут нічога, здаецца, не засталося. Нормально ты соскочила. Так, я бачу гастейшн. Сінагога. А, так я ж казав, що яна єврейка. Ляді ти. How can you tell? One, there are menorah decorations on the wall. It's a Jewish thing. And two, I didn't burst into flames just now, so. Burst into flames? It's just a dumb joke. Oh, unlike your other ones? You shut it. Ну, я ж казав, що яна єврейка. А? Ну, і хто з нас шовініст? This place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. Latch is on the other side. Found the gas. Так можна проповсти, ні? Back there. Ну, ось починається. Так, тут усе повидирали. Ну-ка, пройдем так. Okay. Окей, let's go. Так, это револьверный уже пистолет, патроны были, тебе сдается. А, там перескочить, напевно, все ж таки треба далей. Ну, без желтой фарбы, конечно, тут не обошлось. Here we go. Okay, let's go. God damn it. Hey, language. House of worship. It's empty. That sucks. Now what? I'll try our luck at the courthouse garage. Let's get out of here. Так, ну что, палева тут нема. Значит, придется идти под суд. Ну, палева нема, але ж залутати все треба, так що ми ще пройдемося обов'язково. You were saying something? Yeah, so this place brings back a lot of memories. My sister used to drag me to a synagogue all the time. Do you still pray? Sometimes. Really? When? I said one when we left Jackson. I said one at Joel's grave. Sometimes I just say little ones to myself. Mm-hmm. Does it help? I think it calms me. Helps me put things in perspective. It's a way to deal with grief. A way to show respect. It's what I know. Ну так, тут отбиваться один, что коли что, мы можем туды сквозануть. Там перескочим наверх, сховаемся и хрен яны нас достануть. Як я придумал? План капкана называю. О. Материальчики, это добре. А наверх мы ж ніяк не трапим, так? Ось сюди. А, только колеса двора. Угу. Так, а гэта ж новый энтры. Я зараз дам новый энтры. Ага. Все. Ну, в принципе, это, напевно, и все, что мы тут могли. Ага. Мы можем наверх залезть. Треба вот эту штуковину взять с собой. Мы ее зараз перетягнем туды. Здоровая девка.
This way. Right behind you. А, ну это, в принципе, выход был. Это не додатковое место, якое можна було облутать. Там некие двери. А гэтыя дзверы мы проверяли? Hey, what are you doing? Bet I can get to the other balcony with this. Стой, я ще тут не облутав. Почекай. Ellie, careful. It's okay. Так, It's holding. Ага. Раскью. Окей. Чекай, треба вверх залезти. Что-то назад вернуся. Смешная такая. О, нормально. Желутий. Як это будет без лутия? Так, читаем. Родовой Миллер. Нам трапили свежие данные об активном пункте ВОВ на рагу Спринг и 5. Бярыце вольных бойцов со своего сектора и терминова рушьте туды. Ликвидуйте усіх подозронных особ, ачапіце район и чакайте моего прибытия. Сержант Уорд. Миллер. Это типа наумысно, яны такое прозвище написали. И что она там намазюкала? А что там намазюкала? Новое место, так? Это вот где-то. Ага. Туда можно сходить. Мы туда сходим обовязково. У нас тут не спидран. Мы усё облутаем. What's this? Некие дрыдлы. Oh, this is the Torah. The what? It's scripture. It's like a Jewish Bible. Ну, вот сам американская адукация. Не ведать, что такое Тора. The one we used in New Mexico was half burned. All right. Well, at least they didn't just chuck everything. Это все? Угу. Так, я зараз доскочу, ты не правильно? О, нормально. Так, трохи выше, напевно. Ось так. Зараз будем тут розвидуватися. Уи! Уи! А, ну уже нормально, уже достатково, а? А у нас усі ведають. Я сумніваюся. Да, я ж жартую. Да, в принципе, я думаю, что 80% людей, в принципе, на Земле мало что ведут. Это нормально. 5774. 5774. Are we in the future? No, doofus, that's a Hebrew calendar. For the new year, my sister used to give me an apple dipped in honey. Now I'm craving. Ну, когда поговорим. Яблоки не подавали. Does sound pretty good. Jewish holidays are all about food and celebrating not getting annihilated by our enemies. I like coming from a long line of survivors. Занотувала така, типу, я каже, вийшла з роду, які не знищили. Или така мовчки достала, шиток записала. Шиток смерти. Так, что она там записала? Давайте поглядим. Почитаем, что она там понаписывала. Что... Так, это мы читали. Коли я вспоминаю о Джоэле, об ім, яна Джоэл закреслила, я бачу толькі кроў, вантробы і вывернутую сківіцу. Я не хочу, каб яны запомнілі мяне такой. Каб яна запомніла мяне такой. Лепш памерці ў адзіноце. Яна памерла ў адзіноце, закрэсліла, з ёй быў Бог, закрэсліла. Ці будзе ён з табой там, напрыканцы? Ці быў ён з Джоэлам? Я была там дзеля Джоэла, закрэсліла. Ці гэта проста за кампанію закрэсліла? Больш, чым я была з ім. Карацей, у ёй нейкія такія... Але шлях даверы ляжыць скрозь боль. Это яна нейкім чынам намагаецца, бачыце, яна там всё пачоркала, размясціць нейкім чынам боль.
Нешта там записывае. Піша сабе пісюлькі нейкія. Пісюлькі. Все, полезли отсюль. От писюлек от гэтых. Вниз. Так, а будзе яшчэ якая-ці мне тут скочыць вниз. А ну если я не поломаю. Нормально. Довольно высоко, я вам скажу. Cross the dome off the list. Let's go find the courthouse. It might be worth grabbing some supplies before we press on. Так, месца пройдено, да. Можна праглядзець яго на карце. Ой, ніхто не націснуў. Так, ну типу, ось закреслила, што no guess. Окей. О, нам якраз у той бок. Там стаяў пытальнічак. Чакай, а тут така што, давайте яшчэ така паглядзім. Ці мы адсюль прыйшлі? Мы адсюль прыйшлі. Нешта падобна. Не, мы адтуль прыйшлі. Flammable. А, ну так, это мы пройшли, там были те самые зараженные. Так, диагноз поставлены, писюльки. Ну, все правильно. Я еще той доктор, я тебе таких диагнозов могу кожен день ставить по 3 штуки. Or gunfire and explosions. My sister always avoided QZs. That's probably why. Valiant Music Shop. Should we check for supplies? Прикольно. Не, это прикольно. Мне подобається, як коментують. Типу, о, магаз, тут можна поглядеть, типу, припаси. Пошли глядеть. Man, imagine this place when everything was intact. You could just goof off, play some instruments. I bet we could scrounge enough stuff to start a band. You don't know how to play anything. I mean, I could definitely figure it out. Дайте что-нибудь. Чую пацуков. Гэта ўжо з Resident Evil сюды прыйшлі. І за там Fall. Запушній. Ой, там нешта было. А, тільки. Яна як бы не шукае простых шляхоў, да? Типу, просто падняцца па сходах, і такая, не, я там полезу. We got a bunch of records here. Некая гитарка маленькая, тебе здаецца. Ну, типу, некая... А може і нормально. Конечно, не умею, адкуль яна ведае, кое-што там круціць трэба. Джоэл же не навучыў, ці навучыў яе. А, навучыў, 4 ж гады прайшло пасля таго, як ён зайшоў да яе з гітарай. Так, Йокомас тоже учора писал про лапидарные пахи. Починається чарапахов. Ви хоч ведаєте, хоч інші пісні, крім тих ваших чарапахов? What was that? Nothing. Well, nothing sure sounds nice. Remember that night by the bonfire? Yeah. А вот Дина такая милая внешность. Что натисните, користайте Space, что? Не так? Я так і не зрозумів. Що там де треба натискати? Психічне. Навошта інше, коли є чарапахи.
О, я ведаю гэту песню. Today's another day to find you shying away. I'll be coming for you, okay? Take А, то докладно. Это ж аха. Эй, хей, як вам правильно? Аха. me I'll be gone in a day or two. Needless to say, I'm odds and ends, but I'll be stumbling away, slowly learning that life is okay. Say after me, it's no better to be safe than sorry. Take on me. Take me on. I'll be gone in a day or two. In a day or two. You should have kissed me then. I wanted to. Me too. All right. We should keep moving. Тут можна нават сыграць нешта сваё, ёсць магчымасць падабраць любыя акорды. Ну, для тых, хто ўмее, гэта, пэўна, было бы добра. Мяне жонка ўмее, я не ўмею. Нават самае што-небудзь простенькае. Аха, добра, дарую, што не чарапахі. Ну, дзякуй. То бок, у нас усё ж такі спіс песен, якія мы можам граць на гітары, пашырыўся. Акрамя чарапах, у нас дадалася аха Take on Me, да? Окей. Ні слуху, ні голос, карацей. Не, ну спяваць так, больш-менш нешта там атрымліваецца. Нават нейкі там вакал у нас быў у школе. Нешта там нават спявалі. Хто як мог. Опа, ніштячкі пайшлі. Так же ж трэба... I don't think there's anything else in here. О, а мы ўсё. Добра, ось мне так падабаецца. Яны такі кажуць, все, тут больше нічого няма. Мы такі, все, пасунуліся адсюль. Так, а дзе коні наши? Можна заўважыць тут далей, што збіралася я на іншую песню сыграць, але не змагла. Гэта важна. Я зразумеў. Лут за шклом. Дзе? Там быў лут за шклом? Наверху? Што сказаў такое? Я ж вярнуся. Ты пра гэта гаварыў? Так, у кожную кубру можна змясціць толькі одну зброю. Выберыце зброю, як астатняя зброя захоўваецца ў вашым заплечніку. Выберыце пісталет. Ну. А, дык у мяне ёсць рэвальвер. Я не бачу, калі яго... А, я ўзяў, калі мы прыйшлі ў хату да Джоэла. Там быў рэвальвер, яна ўзяла. Всё, я зр... А як это... Пачакайце, а як ідзіце? Ну, чакайце, я намагаюся разабрацца, як гэта мне змяніць зброю, напрыклад. А, заціснуць.
Я намагаюся разобраться з кнопками хуткага доступу. Типу, яно ж там просто натисніце на кольца мышки, і тады можна выклікаць гэта вось меню з выбором зброі. Але там нюанс, што ты націскаеш на колца мышкі, і там трэба націснуць на правую кнопку мышы яшчэ дадатковая. Ну, бо это неяк мне складана для леварукага, таму што ў мяне паказальны палец ляжыць якраз таки на колцы мышкі, і націснуць, каб націснуць на правую кнопку мышкі, мне трэба палец з колца прыбраць. Ось такая сітуацыя. Дык які, дзе там лут? Што напісалі? Што я прапусціў? Дзе, за якім шклом? Там унутры быў? У будынку быў? У краме? За якім шклом? Што вы тут? Шкла тут мало. Глядзі, цэлы будынак са шкла. За шклом. Тапку. Так. У краме. Все, погнали назад. Залазь. Нічога, за лутом я вярнуся. Каб мне сказалі, што там што-небудзь іншае ляжыць, я бы не пайшоў. А лут гэта святое. Так, дзе? Это что такое? Холера каб вас. Все? Забрал? Так, почекай, там же еще один был шкляный. Пойду погляжу. Просто бей шкло, якое бачиш, што ж можна разбіць што загодна, забліва аўтаматы усялякія. Ага. Так, як усе сайт-квесты, так псіхічна. Як усе цагліны пазбіраць, так гэта гаспадарлівы. Ну... Што ты прычапілася да мяне? Вось хачу я ўсё пабіць. Ну дык што? Кажа, злева. Што злева? Я што, яшчэ нешта не пабіў, ці што? Так, на базу трэба схадзіць яшчэ. Карцінкі нейкія, не парнаграфічныя. Яшчэ адзін дзень у раі. Это гомзік, калі ў VR Алекс стрыміў, увесь час біў піва. Бачу, псіхічны. А што гэта мы азначаем? Ну, типу, карацей, кожны гэты квартальчык нешта будзе. Ну, рыхтуемся, што мы... Так, Колін нейкі, давай чытаць Колін. Колін. Што гэта? В нейкім банку ёсць прыпасы. Так, Колін, да мяне дайшлі чуткі, што банк Уэстлейк дагэтуль не абнеслі. Калі гэта так, то у ім павінна быць куча розных ніштякоў. Нам трэба туды зайсці. Там, напэўна, будзе зброя, а я веду людзей, у якіх яе можна абмяняць і памяняць на бяспечны выхад з гэтай дыры. Так што збірайся, я не настолькі круты, каб ісці туды ў адзіноце. Аран. Аран. Добра, Аран. Так, гэта што? Што гэта за дэтэктары нейкія? О, руды можна ўзяць. Педра. Давно яны не трапляліся. Это што, тэмпературныя нейкія датчыкі, ці ж так? Это, пэўна, так, нешта тэмпературнае. Ну, гэта, напэўна, каб высвятляць, ці захварэў чалавек. Як я разумею. Ну, ці заражоны ім. Кажу, тут больш нічого няма. А гэта не варштат? Не, гэта... О, гэта ён. Давайте глядзець. Так, у нас есть 95.
Ну, давайте винтовку все ж таки поглядим. Я еще ни разу не стрелял, здається, з винтовки. Я з пістолета пару разів тільки стріляв. А настільки я тут економлю хожу, як тільки можна. Так, устойливость. Устойливость, повеличение массы приклада. Ну, ось гэта добра, каб не гойдалася зброя, калі падчас прыцэльвання. Ёмістасць, я не ўпэўнены, што гэта так супер-пупер трэба. Оптыка. 6х оптыка, то бок зарабіць снайперку. Ну, гэта прям не крытычна зараз, правильно? Тому давайте мы пакуль просто, каб яна не гойдалася, зробім. Я думаю, что мы прям спяшаться все модификовать не будем. Экономим. Все. Ну, там у меня не застались еще 45 этих болтиков. Але давайте... у меня усяго 2 патроны. Жестко. Жестко, конечно. Так, тут это что, Wanted? Эмма Петерсон. Джейсон Петерсон. Recognize anyone? No. They're too old. The group that came to Jackson would have been kids. Які террорист, я криху зусім, ну, я не пам'ятаю, що там у першій частці було так моцно. What were you saying? Right. Познаєш, я на усенсі гляділа, ці був хто з тих, хто забив Джойла. She'd sometimes wake up screaming in the middle of the night. Парада? Нам не треба, напевно, паради. Правильно, We гэта always ж had a backpack парада so на we could bail проходження. if something happened. Never stayed in one place for more than a few weeks. It sucked. It's nice to have a place we call home, right? Yeah. When I first got to Jackson, I was so overwhelmed by all the people. I was overwhelmed by all the food. I remember my first week just Гэта gorging Варштат, myself, все зрозумів. stuffing food in all my pockets for later like it was gonna run out. I saw that. You did not. I did. I remember thinking, who is this string bean girl stealing all the jerky? I didn't steal that much jerky. Help me out here. Так, що там у нас далі, так? Это... Ну, подоставай свою эту... Ну, треба зайти, все равно ж... Нам подсказывает, где. Where are you going? There's something back here. А що ти тут бачиш? Use gate code. О, gate code. Я пам'ятаю gate code. 0512. Чому я його запомнив? Ви мене можете потлумачити? Это вельми такая важная информация, что мне его треба было запомнить. Не 0512, я его не запомнил. И гейт-код 0512 же было. Не, T5012. Поэтому все ж таки я его не запомню, дайте глядеть. 0512, main gate. Гейт у сенсі гэтых гейтаў. Это, здаецца, там было написано East. Зараз давайте проверим. West 2. West 2. 0451. Ну, нават калі б мы код можна падабраць. Я памятаю, што ў першай частцы я на слых падбіраў гэтыя коды. Значит, там чуваць. Ля, я поглядел или забыл, что я поглядел. Какая там лишь бы была. Чисто моя тема. Я думаю, что ты поглядел, а что глядел, это самое. ВС-2 040, 0451. 0451. 0451. Дякую, Регана.
Тут діду інший раз треба допомагати. Ось ми з вами разом з гэта ўсё і здзейснілі. Каб не вы, нічога б не атрымалася. That was some good scavenging. Ого, колькі ўсяго. Ага, Какі, дай Бог ты здаров'я, чалавек. Ось адразу бачна, што ты хацеў мне дапамагчы. Нічога няма? Нічога няма. Clean this place out. Ellie, I think Shimmer's getting sick. What? How can you tell? She sounds a little hoarse. Boy. Come on, that was a good one. Ну гэта, пэўна, Картхаус, гэта што? Ну, падобна на суд, Hey, так? I Тыпу think I found the сцяг? courthouse. Ну, How так. can you tell? See that sign up there? On the building that says courthouse? А, это... Суд. Well, nice work, Картхаус, detective. Кортхаус. Mark this place on the map. 0451 гэта ж першы пароль усіх імерсів сімаў. О, это я першы раз такой чую. Ну, Рамона, калі сказаў, так і ёсць. Прабачце, першы пароль чаго? Ты што, не ведаеш, што такое імерсів сім? Так, окей, тут замкнёна, вядома. Было бы дзіўна, напэўна, каб было адчыненае. Это все нам подказка гэта. Да не трэба мне ваша подказка. А чаму подказка вылезла з тым, куды ісці? Я ж, здаецца, не націскаў. Сімсаў. Усе это паролі ў усіх сімсах. Это на бясконцыя грошы і на бессмяротнасць. This must be the courthouse garage. О. The gate's not budging. Hope the gas is still in there. Let's look for another way in. Мазерлот і 0451. Паусус розабув. Я не веду таких паролів. Так, а можно кинуть что-нибудь? Есть у нас что-нибудь кинуть? Беспредел. Ладь, беспредел. Мы тут проездом. Забиваю всех и отсяжу. Kidding me? He'd trade half his stuff for a bag of beans. I never got it. Tastes like burnt shit. Thank you. Так, давайте прочитаем. Acquired taste my ass. Здаров, Дэвіс. Правер старыя нычкі вов на прадмет запасаў. Шмат там не будзе, але зараз патрэбіцца любая дробязь. Хапай усё, што знойдзеш, і руш да нас у серавіну гэтую. Наконт паліва не хвалюйся, мы паклапоцімся. Майк. Ну што, вы зусім уже System Shock, Deus Ex, Prey, Bioshock, традыцыя, што першы пароль у скрыні 0451. Я такого не ведаў. Дзякуй, Рамонак, будзем ведаць. Whoa. Нешта чуў пра такое, але ніколі не гуляўся. А Майку дзякуй, дарэчы. Оба! Так. Мне трэба... А, так тут усё можна пабіць. А ёсць чым пабіць? Тут нейкі рай для лутаманаў. Усё ляжыць, усё збірай. Блядь! Ідзі нахер! О, гэта я разумею, вы деда напужалі. How do we get inside these places? I don't know. I hate that shit. Ну все, у мяне на 1 год жыцця будзе меней. Так, ключ нейкі. Баркас. Это что? Это нейка собачки некага. It Баркос? says Barco's on it.
What do you think it's 900 for? Marion and No clue. 6. Let's keep an eye out. Might be worth checking out. А, отзначено. Ну, тетка. Что она тут сидела? Что она тут? Что ей тут? Так. Хотелось бы чем-нибудь кинуть. А можна і гэта было неяк-небудзь разбіць? Не? Ніяк? У мяне столькі бутэлек няма. Ж не буду патроны на я марнаваць. Так, Cleared this place out. ну якое ж усё, там за шклом яшчэ ляжыць. Просто я не хочу марнаваць патроны, бутэльку бы якую кінуць. А то гэта зусім неяк... Зусім уж марнаванне. А ручка пісталет, а чорт відае. Не, напэўна. А, у нас нож ёсць. А, нормас, усё ок. Все добре. Яно ножом б'є. І нож у руках. Ножом добре б'є. Все. Тады ўсё ок. Ха-ха-ха, ну все, цяпер мяне не спыніць. Давай уже, залазій. Значит, нам трэба трапіць туды. Ну, зараз будем шукаць які-небудзь ці чорны ўваход, ці не... Ці гэта быў не парадны. Хотя там сцяг, значит, парадны. А, вось тут, напэўна, наверх. Hear that? I hear it. Infected. У іх там Gotta be дискотека. courthouse. This is gonna suck, isn't it? At least we're Короче, ready for у them. суде. Так, у мяне больш за 5к рудзінак. Высылай мне 50-70. Ха-ха, ты мой салодзенькі. Дарэчы, вось усё думаю, хутка зараблю якую-небудзь штуку. Или не хутка. Можа, прапануеце што-небудзь, што з гэтымі рудзінкамі рабіць. Можа, якія галасаванні ладзіць, гульню выбіраць, не ведаю. Як у Раліфа, напрыклад. О! Сяброўка наша. Here we go. Окей, let's go! Окей, let's go. Ну давай, красуня, иди до мяне. Зараз будзе чыкі-брыкі і ў дамках. Фото Пілі... Даслаць фото Піліпа за 5к рудзінак магу. Пішы адрес. Расы ў дамках. Оп. Это что, она за алкашкой она тусовалась, а алкоголь за ей взял? О, сябровочка. Шо ты, малая? Чего у тебя клинить? Ёкарный бабай. Она уже поворачивалась. Галоўны лут. Галоўнае, ребята, луці не губляць. Я зразумеў. Так, там бягун, так? Бягун. Так, это бягун. Трэба абысці.
Так, і гэта бягуць. Не. Это шалкун. А, бягун там. Пайшлі бегуна спачатку завалим. Такая психічная. Адрес палата, адрес новинки, палата номер 666. Окей, все, чакайте. Яшчэ один доказ того, что алкоголизм до добра не доводит. 100%. Чагу, у тебе трасія уже так бедненькая. Можна, ну ось слыхам я, до речі, зусім не користаюся. Гэтым. Тому что, ну, можна зараз, наприклад, поглядеть, ну, ось одна. Ну, ми її і так чуємо, що вона там. Це бягун, напевно, так? Так, бягун. Раз. Ну, добре, що до бігуна можна ззаду на карачках істи. Не... Є просто карачки, є повольні карачки. Ось повольні карачки, тут затискати Ctrl треба для того, каб... Я вже устала. Для того, каб захопить... Каб... То самое, захопить щелкуна. Оп. Бутылечка. I wonder what it was like to serve on a jury. But it was fun. Sit down, look at evidence, try to tell if somebody's lying. Just give me 5 minutes and my knife. I tell you if they were lying or not. Oh, wow, okay. Так, ну там нечто лежить. Анучка. Что мы робим? Напевно, треба ліки. Хай буде, правильно. Ми давно не поляпшали, до речі, самого персонажа. А, это мы зараз усе можем зробити. Для доступу до новых способов модификации шукайте навучальне кіраўніцтво. Ага. Окей, то бок я просто пакуль што буду поляпшаць тое, што ёсць. Паскарэнне выкарыстоўвання аптэчак. Ну, хай будзе, ну, напэўна. Але моцна... Ну, ось, типу, хуткасць перамяшчэння... Ага. Ну, гэта у мяне ёсць. 60 здароўя павялічыць. Ну, ок. Так, што, нажмі паглядзець, як ён выглядае, слых гэты. А, ну, вядзьмарскае ж чуццё. Ну, ўсё так, яно так і працуе. Жух-жух. Дарэчы, на 5070 у Mafia 2 паказвае 12 FPS фізіксам. Вось гэта новыя карткі. Няблага. Не шмат хто можа вытрымаць Mafia 2. Ага. Hey, little help? Coming. Ой, затиснуть треба. You ever been to a courthouse before? Nope. You're telling me you never got in trouble back in Boston? Oh, I got in trouble. But never landed in a courthouse. Так, ну что, давайте спустимся. Так, это первый поверх. О, что бедненько захрасло. Все доброе. Нормально? Не? Это самое. Давайте, напевно, заховаемся. Да и, может быть, на сегодня и хопить. Завтра будем у день уже гуляться. Что там? Кто там? О, тоже хутка и Doom новый будет. Будешь стримить? Вот с Doom я бы погулял. Doom, конечно, погулять хочется. Так, ну что, дякую усім на сегодня вялікі, усім, хто глядзеў, усім, хто пісаў у чатик, дапамагаў стрымеру. Дякую асобна, безумоўна, спонсорам на Patreon. Дзякуючы вам гэта ўсё, ў прынцыпе, і магчыма. Дына, хопіць. Яна будзе бясконца, на потым многія базукі будуць у яе.
Все, усім вялікі дзякуй, што сёння далучыліся да стрыма. Заўтра у дзень ужо. Увечары наўрад ці я часцей буду рабіць гэта... рэйд. Всё з тымі рэйдамі. Жанчына прычапіўся з тымі рэйдамі. Так, паважаныя гледачы, зараз мы з вами зладзім рэйд да каго-небудзь з паважаных жа стрымераў іншых. Зараз толькі знайду, дзе гэтыя кнопкі, што тут націскаць. Рэйд, рэйд, рэйд. Зараз будзе рэйд. Панель кіравання. Чакайце. Нешта мне падтуплівае крыху інтэрнэт. Падтуплівае. Зараз я пагляджу проста, хто ёсць, хто стрыміць, і мы з вами вызначымся. І мы з вами вызначымся, куды мы з вами выправімся. Так, глядзіце, што ёсць метро, ёсць мастацтва з магільшчыкам, ёсць метро з ватафака. Я думаю, што мы пагуляем, мы, напэўна, давайте лепш пасунемся, паглядзім на метро 2033 Redux з ватафака БЛР. Ось, неблагі хлапец, тыктокі мне яго падабаюцца смешныя. Ось, давайте мы да яго тады выправімся. Так што зараз там пагадзіце і можна. Все, усім вялікі дзякуй, дабранач, усіх абдымаю і да новых сустрэч. Блять, а куди бегши?